Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добрый дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра мора Герадота. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Некалькі слоў пра асобу Герадота і яго літаратурную спадчыну. Герадот – гэта бацька гісторыі. Прынамсі, сучасныя гісторыкі так усе яго называюць. Гэта грэк, які жыў у 5 стагоддзі да нараджэння Хрыстовага, і які стварыў першую ў свеце навуковую манаграфію па гісторыі. Яна так і называецца «Гісторыя», і часам называюць «Гісторыя Герадота». На сённяшні момант мы ведаем 9 частак ці 9 тамоў гэтай гісторыі, і ён апісвае грэка-персідскія войны, ён апісвае гісторыю Месапатаміі, Егіпту, ён паказвае тыя народы, якія былі ягонымі сучаснікамі. У гэтым сэнсе ён з'яўляецца таксама і географам, таму што робіць геаграфічнае апісанне той часткі зямлі, пра якую ён нешта ведаў. Ці ўзгадваў Герадот пра Беларусь? Так, вось гэта вельмі цікавы момант. Навукоўцы пішуць, што гэта першая дакладна вядомая гістарычная крыніца, якая дайшла да нас, дзе ўзгадваецца тэрыторыя сучаснай Беларусі. Ён узгадвае племя будзінаў, якое размяшчалася на тэрыторыі прыкладна каля сучасных рэк Прыпяць, Гарынь, вось там лакалізуюць гэта племя. Таму так ён апісвае тэрыторыю Беларусі. Ён штосьці пісаў пра беларускае мора? Вось гэта самы цікавы такі момант. Ён піша, што вось на той тэрыторыі даволі вялікай, даволі значнай, якая сёння размешчана на тэрыторыі Беларусі, Украіны, часткова Расіі і Польшчы нават, было вялікае мора. І што гэта тэрыторыя, яна цалкам ці часткова затоплена вадой, што там ёсць таксама вялікія балоты. Гэту тэрыторыю ён вось назваў морам. Гісторыкі, якія прачыталі вось гэты 4-ы том ягонай гісторыі, яны назвалі тэрыторыю на краі Айкумены, вядомай часткі сушы, морам Герадота. Таму сёння мы можам сказаць, што Герадот не проста апісваў тэрыторыю Беларусі, ён адкрыў нашам першае мора Герадота. Цікава, вось мора Герадота на сучаснай мапе Беларусі. Будзе складана дакладна яго лакалізаваць, але калі мы паглядзім больш пільна і будзем апісваць гэтую тэрыторыю з гледзяча геаграфіі, то можна сказаць, што гэта безумоўна паабапал ракі Прыпяць, таксама з усімі яе прытокамі. Гэта дзесьці тэрыторыя паводле плошчы сваёй, як сучасныя навукоўцы кажуць, 270 тысячаў квадратных кіламетраў. Гэта фактычна тэрыторыя большая за сучасную Рэспубліку Беларусь. Таму вось лакалізуюць так. Вось ад Бранскай вобласці Расіі, Чарнігаўская вобласць Украіны, Гомельская, Берасцейская вобласць нашы, пазней Кіеўшчына, вось Жытоміршчына, Валынская вобласць Украіны і вось Падляшскае ваяводства і частка Люблінскае ваяводства Польшчы. Вось гэта тэрыторыя, дзе размяшчалася мора Герадота. Это даволі прыблізна. Некалькі слоў пра нашы турыстычныя маршруты. І на сённяшні дзень мора Герадота яно з'яўляецца такім прывабным брэндам. Пішуць пра гэта розныя турыстычныя кампаніі, якія займаюцца такім турызмам экалагічным, таму што вось гэта экасістэма. У нас створаны нацыянальны парк Прыпяцкіх, у нас ёсць альманскія балоты. Каб прывабіць турыстаў, безумоўна, пішуць пра вось гэта мора Герадота. Хоць з іншага боку, археолагі кажуць, што знаходзяць на беларускім палессі караблі, якія датуюцца 2-2,5 тысячы год таму. І яно паказвае, наколькі
блізка Герадот стаяў да праўды. Магло быць водная сістэма і маглі там быць караблі яшчэ ў старажытнасці. Таму турысты туды прыязджаюць і ходзяць вось гэтымі сцежкамі. Як, на ваш погляд, можна выкарыстаць гэты бренд сёння? Сама назва «Мора Герадота». Гэта мы павінны сказаць, што Мора Герадота, яно не проста нейкі там, фантом такі, як Атлантыду. Выдумалі, дзе яна была, ці была яна ўвогуле, ці не, невядома. На сённяшні момант мы можам сказаць, дакладна, вось гэта экасістэма, яна была запоўнена вадой. І запоўнена вадой хіба што ў тыя часы, пра якія пісаў Герадот. То бок ёсць гістарычны падморак. Археолагі дадаюць да гэтага. Яны кажуць, што вось знаходзілі ў 19 стагоддзі, знаходзілі ў 20 стагоддзі вось нейкія рэшткі гэтых караблёў ці суднаў нейкіх. Таксама мы можам сказаць, што Беларусь, ў нейкім сэнсе беларускія землі былі вядомыя яшчэ ў час элінскай цывілізацыі. То бок тут, можа быць, тут плавалі грэкі. То бок гэта пашырае вядомасць Беларусі. Увогуле, калі мы будзем гэта казаць, пра гэта раскручваць, гэта з аднаго боку. А з іншага боку мы павінны сказаць, што калі будзе развівацца турызм у Беларусі, то гэты турызм ён непасрэдна будзе датычыцца сувязяў з іншымі краінамі. Таму прывабіць турыстаў у гэтыя мясціны з такой даўняй гісторыі мы можам даволі так значна. Таму актуальнасць яго безумоўна ёсць. І плюс, канешне, Беларусь і грэкі. Пра грэцку напісаны новы запавет. Вось грэцкая мова, і калі сапраўды тут вось заплывалі сюды грэкі і гэтак далей, то мы можам казаць і пра такую вот гісторыю, як, напрыклад, у Арменіі там вось гара Арарат ёсць, там нешта вось пра біблійныя часы. І турыстычны аб'ект, і адначасова яно вось ёсць такім вельмі важным духоўным цэнтрам. Таму мы можам з розных бакоў гэта трэба прадумаць, але сам бренд, мне здаецца, на сённяшні момант ён такі даволі актуальны, і актуальнасць яго з цягам часу будзе не памяншацца, але з майго гледзяшча ўзрастаць. Цыцэрон называў Герадота Галікарнаскага бацькам гісторыі. Першае ўзгадванне пра беларускі цуд сустракаецца ў яго творах, а таму яго празвалі Герадотавым морам. Ці дарэмна? За шчодра рассыпаныя рэкі, азёры і балота сёння нашу краіну называюць сінявокай прыгажуняй. Усё дзякуючы унікальным мясцінам. Водныя багацці прыцягваюць турыстаў са ўсяго свету. Фантомнае беларускае мора з'яўляецца падчас разліву Прыпяці, правага прытоку Дняпра даўжынёй 500 кіламетраў і ператварае Беларусь у Амазонію. Аднойчы мне пашчасціла сям'ёй прайсціся экасцежкай па альманскім балотам. Уражанні незабыўныя, а фотаздымкі неверагодныя. У Беларусі ёсць шмат цікавых і непаўторных лакацый, не абавязкова водных. Галоўнае не сядзець дома, быць лёгкімі на пад'ём, шукаць новае. У свеце столькі ўсяго цікавага. Можна пачаць з таго, што знаходзіцца на адлегласці выцягнутай рукі. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, калі ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!